Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці, і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Рэжым Лукашэнкі надалей не выключае ўзброеных правакацый на мяжы з Украінай. Пра гэта міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін заявіў падчас нарады ў справе вайсковай бяспекі ў Мінску. Хрэнін зазначыў, што абстаноўка на паўднёвым аперацыйным кірунку застаецца напружаная. Паводле пасадоўца на ўсіх адцінках уздоўж дзяржаўнай мяжы з Украінай адзначаецца актыўная дзейнасць вайсковых падраздзяленняў і службы бяспекі Украіны. Не адмінуў міністр абароны і тэму ўзброеных правакацый на нашай тэрыторыі. Паводле ягоных словаў, іх могуць стварыць украінскія вайскоўцы, у тым ліку за дзейнічаннем беларускіх нацыяналістычных фармаванняў. Літва спрашчвае перасячэнне беларуска-літоўскай мяжы. Ужо заўтра будзе дазволены ўезд легкавых аўтамабіляў з беларускай рэгістрацыяй пры пэўных патрабаваннях. Каб уехаць на тэрыторыю Літвы на легкавым аўтамабілі з беларускімі нумарамі, патрэбна, каб аўтамабіль належаў грамадзяніну Беларусі, у якога ёсць літоўская віза ці дазвол на жыхарства ў гэтай краіне. Гаспадар аўта павінен быць непасрэдна за стырном, а транспартны сродак не можа быць прызначаны для продажу і мае выкарыстоўвацца ў асабістых мэтах. Такім чынам, поўная забарона на ўезд у Літву для ўсіх легкавых аўтаў з беларускай рэгістрацыяй будзе дзейнічаць толькі сёння. Пры гэтым раніцы на памежных пунктах Каменны Лог, Медзінінкай і Беняконі-Шальчынінкай выезду з Беларусі чакала крыху больш за 300 аўтаў. Швейцарыя ўвела новыя санкцыі супраць Беларусі. У спіс трапілі 27 фізічных асобаў. Сярод іх прапагандысты і сілавікі, адказныя за рэпрэсіі. У прыватнасці санкцыю вялі ў дачыненні генеральнай дырэктаркі Белта Ірыны Акуловіч, галоўнага рэдактара выдавецкага дому «Беларусь сегодня» Дмітрыя Жука, старшыні моладзевага парламенту Мікіты Рачылоўскага. У санкцыйны спіс таксама ўключылі начальніка губазіку Андрэя Ананенку і ягоных намеснікаў, а таксама начальніку ваўкавыскай калоніі нумар 1 Віктара Дуброўку, гарадзенскай турмы нумар 1 Паўла Казакова, гомельскай папраўчай калоніі Дзяніса Талсцянкова, мінскага СІЗА нумар 1 Андрэя Цэдрыка. Таксама Швейцарыя скіравала санкцыі на 13 беларускіх суддзяў, якія вядомы сваімі палітычнымі выракамі. Больш камфорту пры чаканні ў чэргах. Берасцейскія чыноўнікі паабяцалі палепшыць інфраструктуру на беларуска-польскім памежжы. Адпаведныя работы плануюць выканаць цягам года. Паводле намесніка старшыні берасцейскага аблвыканкаму Вадзіма Альшэўскага плануецца расшырыць пляцоўку на 500 аўта для тых, хто чакае ўезду на Варшаўскі мост. Таксама ў зоне чакання ўсталююць лаўкі, фудкорты, дзіцячую пляцоўку і медычны пункт. На аўтамабілі, аўтобусы збіраюцца. Мы павінны мінімізаваць праблемы, якія зазнаюць нашыя грамадзяне і госці Рэспублікі Беларусь пры перасячэнні дзяржаўнай мяжы. Акрамя таго, чыноўнікі плануюць арганізаваць гарачае харчаванне для падарожнікаў. Рамонтныя работы пачнуцца ў верасні. Больш за 800 рублёў. Менавіта такую сярэднюю ў краіне пенсію атрымліваюць беларусы сталага веку. Пра гэта паведаміла Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. У ведомстве адзначылі, што ў краіне забяспечваецца стабільнае функцыянаванне пенсійнай сістэмы. Выплату і індэксацыю пенсію ў Беларусі атрымліваюць больш за 2 мільёны 400 тысяч пенсіянераў. Таксама з кастрычніка 2022 года ў Беларусі працуе добраахвотнае страхаванне, дадатковай назапашвальнай пенсіі. Такой магчымасцю ўжо скарысталіся больш за 32 тысячы чалавек. 70-гадовую пенсіянерку з Барысава затрымалі пры спробе даць хабар. Яна хацела адкупіцца ад працаўніка ДАІ. Жанчына, што кіравала «Мерседесам», парушыла хуткасны рэжым на 29 км ў гадзіну. Каб пазбегчы штрафу, пенсіянерка паспрабавала даць інспектару 40 рублёў. Аднак той нібыта адразу папярэдзіў кіроўцу аб крымінальнай адказнасці за даванне хабару. Тая не паслухала і пакінула грошы на капоце службовага аўтамабіля ДАІ. У выніку жанчыну затрымалі. На яе завялі крымінальную справу. У Мінску адбылася аварыя з удзелам 2 трамваяў. У выніку ДТЗ паралізавала дарожны рух, а таксама пацярпелі некалькі чалавек. Іх даставілі ў больніцу для абследавання. Авария адбылася па вуліцы Козлова. Наезд на другі транспортный сродак здзейсніла 41-гадовая кіроўца трамваю. В связи с обестачиванием я не смогла остановить вагон, и он врезался в вагон 052 впереди стоящий на красном светофоре. Я пересекала проспект на зеленый светофор. Замест трамвайнага маршруту нумар 6 жыхароў сталіцы часова перавозіў аўтобус 904. На месцы ДТЗ працавала міліцыя. У Магілёве 3-гадовы хлопчык атрымаў пералом костак чэрапа, упаўшы з паламанай дзіцячай горкі. Хлопчык спрабаваў скаціцца з горкі на дзіцячай пляцоўцы, але на хуткасці вылецеў за межы канструкцыі на вышыні каля 2 метраў. Ён атрымаў сур'ёзныя траўмы і цяпер у больніцы. На відэа з камер назірання відаць, што ў самой горкі адсутнічае частка пластыкавага палатна, што стварала дадатковую небяспеку для дзяцей.
Новую школу коштом 20 мільёнаў долараў адкрылі ў Новай Баравой. У верасні там пачнуць вучобу больш як 1000 школьнікаў. Акрамя агульнаадукацыйных прадметаў вучні школы таленту будуць мець спартовыя і творчыя заняткі, кулінарыю, курсы гуказапісу і блогінгу, майстар-класы для працы з дрэвам і іншымі матэрыяламі. На гэтай патрэбы ва ўстанове існуюць спецыяльныя майстэрні, медыа-цэнтр, амфітэатр для музыкаў, арт-рэкрэацыя і пам-трэк для спартоўцаў. Заяўкі ў першыя 11 класы прымаюць да канца жніўня. У прыярытэце дзеці з Новай Баравой і вёскі Купішча. У горадні ратавальнікі ліквідавалі пажар у мэблевым цэху. Паводле прэс-службы Міністэрства надзвычайных сітуацый знішчана 5 тонн ільняной вытразкі і бавоўны сырца. Вытворчае памяшканне гарэла на вуліцы Горкага. Плошча ўзгарання склала 50 квадратных метраў. МНСнікі выратавалі амаль 26 тоннаў сыравіны і гатовай прадукцыі. Пацярпелых няма. Прычыну здарэння ўстановіць следчыя. У Еўропе зафіксавалі першы выпадак малпавай воспы. Гэта адбылося ў Швецыі. Паводле BBC News асоба заразілася падчас паездкі ў Афрыку. Цяпер пацыент застаецца пад назіраннем медыкаў і атрымлівае лячэнне. Сусветная арганізацыя здароўя абвясціла распаўсюджванне малпавай воспы на звычайнай сітуацыі міжнароднага значэння. З верасня 2023 года ў Афрыцы зарэгістравалі больш за 13,5 тысяч выпадкаў захворванняў. Паводле афіцыйных звестак памерлі каля 500 чалавек. Сама хвароба за некалькі месяцаў ахапіла як мінімум 16 афрыканскіх краінаў. Малпавая воспа – гэта віруснае захворванне, якое выклікае балючае высыпанне і сімптомы, падобныя да грыпу. Яно хутка перадаецца ад чалавека чалавеку паветра-кропельным шляхам і пры непасрэдным кантакце. Мінздароўя Беларусі заявіла, што ў нашай краіне пакуль не зарэгістравалі ніводнага выпадку заражэння. Расія, верагодна, перакінула некалькі тысяч вайскоўцаў з акупаванай тэрыторыі ўкраіны ў Курскую вобласць. Пра гэта паведаміла CNN са спасылкаю на некалькіх амерыканскіх чыноўнікаў. Прадстаўнік Рады нацыянальнай бяспекі ЗША Джон Кірбі пацвердзіў перамяшчэнне расійскіх войскаў, аднак публічна не удакладніў лічбу. Паводле звестак CNN, Масква пакуль не адпраўляе пад Курск свае элітныя падраздзяленні, умацоўваючы рэгіён у першую чаргу непадрыхтаванымі салдатамі тэрміновай службы. Тым часам віцэ-прэм'ер-міністрка ўкраіны Ірына Верашчук заявіла, што цяпер разглядаецца пытанне прыёму расійскіх уцекачоў з Курскай вобласці. У сувязі з гэтым адкрылі гарачую лінію для ўсіх, каму патрэбная гуманітарная дапамога, а таксама для асобаў, якія хочуць эвакуявацца ва ўкраіну. Мінская «Дынамо» саступіла камандзе з Гібралтару, аднак пры гэтым здолела забяспечыць сабе месца на групавой стадыі аднаго з футбольных турніраў старога свету. У сустрэчы трэцяга раунду адбору Лігі Еўропы бела-блакітныя на выездзе зазналі паразу ад клубу «Лінкольн» 1-2. Аднак гэтага было дастаткова, каб прайсці далей, бо ў першым двубоі «Дынамо» было мацнейшае 2-0. Цяпер «Дынамо» згуляе ў плэй-офф Лігі Еўропы. У суперніках значыцца бельгійскі «Андерлехт». Матчы адбудуцца 22 і 29 жніўня. У выніку паразы «Дынамо» аўтаматычна трапіць у Лігу канферэнцый. Калі бела-блакітныя працягнуць барацьбу ў Лізе Еўропы, яны атрымаюць крыху больш за 5 мільёнаў еўраў. У выпадку трапляння ў Лігу канферэнцыі амаль 3 мільёны 900 тысячаў. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.